дзень, даражэнькія, вас вітае Надзейка. Напэўна, вы ўжо засумавалі па маіх відэасюжэтах, але не хвалюйцеся, я працягну сваё цікавае падарожжа ўжо 3-й год запар. Чым яно будзе адметным ад іншых, спытаеце вы? Адказваю, у гэтым годзе я зацікавілася увогуле спадчынай Полачыны. Спадчына, якое ж гэта простае слова, але які няпросты яго сэнс. Цяжка ўявіць чалавека без гісторыі, без кроўных сувязей з роднай зямлёй. Спадчына – гэта наша мінулае, наша памяць, нацыянальнае аблічча народа і яго душы. І кожнае пакаленне павінна гэта паважаць. У гэтым годзе я з захапленнем буду вам расказваць пра тое, што засталося на Полачыне ад нашых бацькоў і продкаў. У рамках праекта «Цікавае падарожжа Надзейкі. Полацкая спадчына». Сваё падарожжа я пачну з вёскі Багатырская. Давайте разам даведаемся, якую спадчыну захавалі мясцовыя жыхары. Паехалі! Па-першае, мае даражэнькія, багатырская зямля з даўняга часу была багатая на спевакоў. Менавіта тут захавалася унікальная спеўная традыцыя выканання купальскіх і жніўных песен у перахлёст. Традыцыя, якая ў іншых рэгіёнах мае абмежаваны арал распаўсюджвання або зусім невядомая. Давайте я вас пазнаёмлю з мясцовымі спевакамі, якія вядуць дзейнасць па захоўванню беларускіх вакальных традыцый. Пойдзем! Даражэнькі, паглядзіце, з кім я сустрэлася. Народны фальклорны ансамбль «Галасы спадчыны». Менавіта яны ўпершыню прадставілі гэту унікальную спеўную традыцыю. У 2019 годзе спеўнай традыцыі выканання купальскіх і жніўных песен у перахлёст нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Вось якое багатства, вось тая самая спадчына, якую мы павінны захоўваць з пакалення ў пакаленне. День добрый вам! Добрый день! Як ваш настрой? Добрый. Вы згодны со мной, что мы павінны беражліва захоўваць такое багацце? Абавязкова зберагаем. Моим гледачам будзе вельмі цікава паслухаць, што ж гэта за спеўная традыцыя такая. Вы нам сёння прадэманструеце? Продемонструем. Як на Івана сонце грало. Манера спеву у перахлёст атрымала другое жыццё сярод моладзевых і дзіцячых фальклорных калектываў. Пераемнікам з'яўляецца і ўзорны дзіцячы фальклорны калектыў «Лецейка», кіраўнік Галіна Мялешка. Гэта наша будучыня, нашы нашчадкі, гэта тыя, каму мы перадаем нашу спадчыну. А вы абяцаеце яе захоўваць? Да. А шанаваць абяцаеце спадчыну? Да. Добра. Можа, вы нам тоже сёння спяеце разом с голосами спадчыны? Да. Спяеце песню? Ну, добра. Весна красна наставала, снег из поля загоняла. Ой, наставала, ой, загоняла. Весна красна веселая, кругом трава зеленая. Ой, веселая, ой, зеленая. Здесь олила земля воду, и мяне молоду. Ой,
месте. Пакаленні змяняюцца, але гістарычная памяць і традыцыі застаюцца. Дарэчы кажучы, паглядзіце-ка вакол, колькі тут цікавых рэчаў, сапраўдная хатка атрымалася. На самой справе гэта этнаграфічная экспазіцыя з асабістай калекцыі Веры Владимировны Пісюковай, якая больш за 40 гадоў была кіраўніком народнага фальклорнага ансамбля «Галасы спадчыны», з якім мы сёння пазнаёміліся. Вось такі творчы чалавек. Яна першая пачала захоўваць культуру, традыцыі і рэчы ў вёсцы Багатырская. Ну а падрабязней пра гэты цудоўны этнаграфічны куток нам раскажа Тацяна Сцепановна, цяперашні кіраўнік ансамбля «Галасы спадчыны». Вітаю вас яшчэ раз. Надзейка, вітаю. Ну, раскажыце, калі ласка, падрабязней пра гэтыя цікавыя рэчы, якая рэч самая цікавая, як яны выкарыстоўваліся, з чаго пачнем? Хатка пачынаецца з печы. Так. Печы. Ну вот паглядзі, Надзейка. Глядзі, якая яна прыгожая ў мяне. Ой, Справа ў тым, што печ у хаце это як сэрца для чалавека. Яна і сагрэе, яна і накорміць, і ўсе хваробы вылечыць. Паглядзі. І яшчэ называюць гэта месца бабій кут. О, вось як. Да, тому что ніводны мужчина не подходил до печи. Печь это была такая господарка только для господыни, которая живет в этой хате. Так. Вот, выбирай. Ну, вытягивай. Цяжка. У кожнай хаце ёсць такой куфар, і там збіраюцца усякія рэчы, якія робіць дзяўчына сама. Яна павінна умець вышываць, шыць, вязаць, і ўсё гэта яна складае ў куфар. Это будзе яе пасаг. Падабаецца табе вось гэтае ўпрыгожванне? Падабаецца? Конечно. А называюцца ли подзорники. Подзорники. Это тоже зроблено руками господыньки. Глянь, подзорники есть. И тут есть подзорники, и на ложке на другим. Погляди, як прыгожа становится одразу, як только саме вешаются гэтыя рэчы. Шмат рэчаў адсюль, гэта менавіта рэчы з калекцыі Веры Владимировны, так? Да, Вера Владимировна. А ці ведаеце, мои даражэнькія, што гэта этнаграфічная экспазіцыя з асабістай калекцыі Веры Владимировны Пісюковай прымае ўдзел у раённым аглядзе конкурсу этнаграфічных куткоў «Свет нашых продкаў» сярод сельскіх клубных устаноў Полацкага раёна. Мы, вядома ж, жадаем вам перамогі, а вы, паважаныя гледачы, абавязкова сачыце за вынікамі конкурсу ў сацыяльных сетках Полацкага раённага цэнтра культуры. Нам сёння вельмі пашчасціла, таму што прадстаўнікі сям'і Пісюковых пагадзіліся паўдзельнічаць у нашым праекце. Давайте з імі таксама пагутарым. Гэта сын Веры Владимировны Андрей Нилович, сестра Веры Владимировны Валентина Владимировна и дальние родичи Зинаида Сергеевна. Вітаю вас. Скажите, калі ласка, як вы ставіліся до такого незвычайнага хобі Веры Владимировны? Падтрымлівалі яе, дапамагалі ці не? Як гэта было? Дапамагалі сильно. Дапамагалі збіраць. А вось, можа, тут ёсць рэчы, якімі вы калісьці карысталіся? У дзяцінстве, можа? Ці ёсць такія? Салфетка, подозорник. Вот мама это сама Добра. А вось я ведаю, што вы атрымалі, Андрей Нилович, да вас пытанне, атрымалі ў спадчыну ад сваёй маці вось гэты творчы запал і танцуеце, і спяваеце на самай справе, і спявалі таксама ў галасах спадчыны нейкі час, так? Раскажыце, калі ласка, пра сваю творчую дзейнасць, крышачку. Ну, творческая деятельность, небольшая была, но принимал участие, ездили на Купале, в 2010 году на шор в Ивисе было там. Ну и в Шачах были там. И по всему району. По всему району занимались. Помагал маме. Раскажите, калі ласка, Валентина Владимировна, тут ёсць шмат фотаздымкаў. Гэта фотаздымкі менавіта вашай сям'і? Вось гэта Вера Владимировна. Все вот это фотография. Так. Это с Нилком, с мужем. Там тоже они с Нилком. Это наша семья. Это мама наша.
дякую вам вялікі, што пагадзіліся паўдзельнічаць у нашым праекце. Дзякую за аповед пра вашу сям'ю. Дзякую, што прыйшлі сёння. Прыміце невялікія падаруначкі. Вось вам такие сладкие, скажем. Ну что ж, заканчивается наша сегодняшняя встреча. Мне было вельмі приемно побывать у гостях у вёскі Багатырскай и отчуць тую великую сувязь з мінулым, якую тут поважаюць и зберагаюць. Ну а праз некаторы час мы працягнем моё цікавае падарожжа ўжо ў другім куточку полацкай спадчыны. Да пабачэння!